Ці ведалі вы, што тэатр у Гродні існуе яшчэ з часоў Антонія Тызенгаўза? Але свой сучасны выгляд і статус тэатр набыў толькі пасля другой сусветнай вайны. Калі цікава, то стаўце падабайку, падпісвайцеся на канал і мы пачынаем. Гродзенскі драматычны тэатр быў утвораны ў верасні 1947 года на аснове трупы бабруйскага абласнога драматычнага тэатра, які пераехаў у Гродна. Галоўным рэжысёрам новастворанага тэатра стаў Мікалай Кавязін, а афіцыйнае адкрыццё адбылося ўжо 20 кастрычніка таго ж 1947 года. І першым месцам для новага тэатра стаў будынак, узведзены яшчэ ў часы Антонія Тызенгаўза. Дарэчы, калі хочаце даведацца больш гістарычных цікавостак менавіта пра гэты будынак, то напішыце ў каментарах. Тут трупа працавала да 1984 года. Цікава, што новы будынак тэатра планавалі пабудаваць яшчэ ў 1960-е гады на вуліцы Ажэшкі, насупраць гарадскога парка. Тады меркавалася нават засыпаць раку Гараднічанку, каб вызваліць месца для будаўніцтва, але ад гэтага праекта адмовіліся. У сярэдзіне 1970-х узнікла новая ідэя ўзвесці сучасны будынак, які б адпавядаў нормам савецкай архітэктуры і стаў бы адным з сімвалаў горада. Гродзенскі будынак драматычнага тэатра пачалі ўзводзіць на месцы былога бернардынскага жаночага кляштара, які пазней стаў праваслаўным барысаглебскім манастыром. Ужо ў 1968 годзе пляцоўка была расчышчана. Дарэчы, на кадрах з дакументальных фільмаў можна ўбачыць пустую пляцоўку, калі манастыр ужо цалкам зруйнавалі, а тэатр яшчэ не пачалі будаваць. Але ж у канцы 1970-х там пачалі капаць катлаван. Будоўля пачалася ў 1977 годзе па праекце архітэктараў Геннадзя Мачульскага і Александра Пархуты, распрацаваным у дзяржаўным інстытуце гіпротэатр. Па праекце планавалася ўзвесці тэатр з цэглы і зборнага жалезабетону. Галоўная глядацкая заля была разлічана на 700 месцаў. Таксама прадугледжвалася малая заля на 216 месцаў, вестыбюль, фае і адміністрацыйны корпус. Завяршылі будаўніцтва ў 1984 годзе. Тэатр атрымаў шматлікія водгукі за сваю архітэктуру. Яго вонкавы выгляд нагадвае творы знакамітага бразільскага архітэктара Оскара Німейра, а сам будынак мае элементы неафутурызму і структурнага экспрэсіянізму. Асабліва вядомы каскад лесвіц і трохфігурная кампазіцыя Пегас аўтарства скульптара Леаніда Зільбера. Цікава, што Гродзенскі драматычны тэатр стаў адным з самых пазнавальных будынкаў горада, дзякуючы прагнозам надвор'я па тэлебачанні. Менавіта яго часта выкарыстоўвалі ў якасці фона для Гродна. Гродзенскі драматычны тэатр некаторыя лічаць адной з вяршыняў савецкага мадэрнізму, якая ўваходзіць у спісы найлепшых узораў архітэктуры мадэрнізму ва ўсходняй Еўропе. А як лічыце вы, ці сапраўды гэты будынак з'яўляецца вяршыняй савецкага мадэрнізму? Пішыце ў каментарах. А калі хочаце даведацца больш пра цікавыя месцы горада, падпісвайцеся на нашы сторонкі ў Telegram і Instagram. Таксама каманда Гродна 1127 будзе вельмі ўдзячна за вашу падтрымку на Buy Me a Coffee альбо спонсарства на YouTube. Спасылкі шукайце ў апісанні пад відэа.